смерць міліцыянта і цыганскі хапун у Беларусі. Чаму зноў магчымыя масавыя рэпрэсіі на новых выбарах? Гэта ў сённяшняй зоне свабоды мы абмяркоўваем з калегамі ў Празе Юры Дракахруст і на відэасувязі ў Менску Наста Пілюгіна і Антон Трафімовіч. Таксама ў сённяшняй праграме. Голос народу. А пытанне ў Менску. Ці давяраеце вы міліцыі? Но скорее их боишься, нежели надеешься на их помощь. Голос свабоды. Па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Выраз тыдня «Нема крычаць». Хацелася б, каб было у нас усіх менш нагодаў для гэтага немага, гэтага, значыць, безнадзейнага крыку. Налошанпе ваврескіре бібахтяке, сопретуменде на обрісія. У перакладзе з цыганскай гэта значыць «не радуйся чужому гору, каб на цябе не абярнулася». На мінулым тыдні знік магілёўскі міліцыянт Евген Потапович, якога пасля знайшлі мёртвым. Падазрэнне выпала на мясцовых цыганоў. Міліцэйская аперацыя, якая пачалася ў Магілёве і працягвалася ў іншых месцах Беларусі, была праявай класычнай да болі знаёмага жыхарам Беларусі хапуна. Знаёмага са сталінскіх чыстак за часамі СССР, з нямецкай акупацыі, з разгонаў дэмакратычных мірных пратэстаў у незалежнай Беларусі. Ама порываўся ў хаты, кідаў на падлогу мужчын, жанчын, старых і дзяцей не за тое, што яны нешта зрабілі, а за тое, кім яны былі. А былі яны цыганамі. Вось такімі, напрыклад, якіх сустрэў год таму, здаецца, назад наш калега Зміцер Бартосік падчас адной са сваіх вандровак па Беларусі. Тихо сумерки спустились в небесах, зажглась луна. Раньше было очень строго, чтобы цыган русскую взял, или русская вышла бы за цыгана. Это было очень строго. Очень цыгане там этим протестовали. Ну а сейчас вот цвет поменялся. Сейчас и цыгане берут русских, и русские идут за цыган замуж. Вот такой вот цвет переменился. Это далее Пшава. Ну, по любви, конечно, женятся, теперь не смотрят на это. Но цыганам же это очень строго было. А что такой тема? Не хотели родители, чтобы вообще брали бы, ну, с нашей семьи цыганской, русских. Очень не хотели. Но сейчас это все переменилось. Та зажиглась, вспомнил и ту, что песню пела. Мы не ведаем, ці герояў гэтага рэпартажа Зміцера Бартосіка таксама клалі тварам на падлогу і кідалі за краты. Можа не, можа быць так. Прынамсі, 67-гадовую Лідзію Юрченку паклалі, праз 2 дні яна памерла. Афіцыйна абарваўся тромб, памерла праз сэрца. Ребенку приставили пистолет к виску. Вот этому? Да, вот этому ребенку. А ще ж тих не диш, обіяточку, тому пістолет. В данный момент я просто боюсь уже за своих детей. Дети не спят ночами, они боятся уснуть, потому что прислушиваются к каждому шороху и думают, что вот это опять они как бы. Справа міліцыянта Потаповича, з якой мы пачалі сённяшнюю гутарку, у пэўным сэнсе пачалася ў сацыяльных сетках. Першым пра яе паведаміў вядомы блогер Нехта. Як і чаму гэта адбылося, Наста? Степан Пуціла, які цяпер валодае найбуйнейшымі аккаунтамі, каналамі ў беларускім тэлеграме Nexta і Nexta Lite, ён мае цяпер больш за 100 000 падпісантаў, і у інтэрв'ю Цудба ён казаў, што калі б ён першым без пацверджання не паведаміў пра гэтае здарэнне, пра выкраданне міліцыянта, то, напэўна б,
людзі б даведаліся пра само здарэнне праз некалькі сутак з міліцэйскіх сводак, з афіцыйных паведамленняў. І ён даволі аператыўна, ён даў першае паведамленне, што міліцыянта выкрылі, пасля дадаў, што у яго з'явіліся дадзеныя пра чорную Волгу і цыганоў. Пасля ён апублікаваў радыёперахоп размоваў міліцыянтаў. І ён вось кожны крок літаральна асвятляў, шукаў сам інфармацыю. Інфармацыю шукалі там у іншых тэлеграм-каналах і чатах, у тым ліку, якія звязаны з выяўленнем дарожна-патрульнай службы, там, дзе звычайныя людзі пішуць, дзе наўпрост проста ў горадзе стаяць даішнікі. Гэтыя людзі дапамагалі, у каментарях дапамагалі. І варта адзначыць, што не толькі канал Нехты вырас за кошт гэтага здарэння, але і іншыя каналы, якія асвятлялі. І таксама вось чорная Волга, якую шукалі ў першыя дні пасля здарэння, розныя здымкі і відэа дасылаліся якраз. Наста, вы говорите, что была и информация текстовая, был гук радиоперахопов, было видео и фотоздымки. То есть полный набор того, чем оперуют профессийные сродки массовой информации. Але здарылася это на початку менавіта ў сацыяльных сетках, і ўжо роля СМІ было пераправерыць, даказаць, даць фон, атрымаць афіцыйную рэакцыю. Вось калі ў лесе было знойдзена ўсё ж такі цела нябожчыка Патаповіча, першапачатковай версіяй следства было забойства. Яна была агучана афіцыйна, але потым следчы камітэт агучыў зусім іншую версію. Анализ следственных действий информации, полученной в ходе расследования, позволяет говорить о том, что основной версией в настоящее время является суицид. Необходимо отметить, что на теле сотрудника милиции не обнаружено телесных повреждений, за исключением огнестрельного ранения. Как уже отмечалось, вопреки информации, которая размещена в сети интернет, руки сотрудника милиции находились в положении, позволяющем произвести выстрел. Кроме того, следы крови обнаружены на правой руке погибшего сотрудника милиции. Ну, ось, Антон Трофимович, вы вывучали гэтую справу на месцы, вы размаўлялі з людзьмі, з калегамі, знаёмымі, настаўнікамі Патаповіча. Яны вераць у версію пра самагубства? Сапраўды, мы 2 дні правялі ў Магілёве. Горад увесь гэты час стаяў на вушах, і гэта не перабольшанне. Абмяркоўваліся самыя розныя версіі магчымага забойства ці магчымай смерці Патаповіча. Гэта было і выкраданне яго злачынцамі, якіх выпадкова прыпыніў Патаповіч, ці расправа, нават расказвалі пра магчымае забойства на глебе рэўнасці і нават канспіралагічныя нейкія тэорыі, але ніяк не пра суіцыд. То бок завуч з ягонай школы распавядала, як Жэня і яшчэ 2 ягоных хлапцоў свядома пайшлі ў міліцыю, яны хацелі сапраўды служыць. Ягоныя сябры памятаюць яго як вельмі добразычлівага і спакойнага хлопца. І калі з'явілася інфармацыя, што гэта было самагубства, для ўсіх стала шокам. Ці такое магло быць? Вядома, магло. То бок, калі мы паглядзім на паходжанне Яўгена, ягоныя бацькі вельмі рана развяліся. Ён апошнія гады жыў адзін з бабуляй. Ён служыў на працы вельмі нервовай. То бок, калі туды прыходзіць чалавек з нейкімі шчырымі памкненнямі, ён можа хутка расчаравацца ў беларускай міліцыі. Але на сёння сказаць дакладна пра версію суіцыду, напэўна, немагчыма, таму што следства працягваецца, а ягоная сям'я з прэсай увогуле не кантактуе. На гэты момант мы ведаем афіцыйную версію следчага камітэта. Следства працягваецца. Ці давяраеце вы міліцыі? Вось з такім пытаннем мы звярнуліся да мінакоў на менскіх вуліцах. В принципе, да. Чему? Было несколько раз, меня брали понятые, я видела, как они работают, и я им только посочувствовала. Да. Почему? Потому что у нас в стране все хорошо, все законно, мало нарушений, все отлично в этом плане. Нет, конечно нет.
У нас милиция... Ну ладно. Нет у нас милиции, нет у нас власти, нет у нас ни свободы, нет у нас ничего нет. Вот пока не будет такого, как Зеленский, да, у нас ничего не будет. Нет. Ну, милицию нужно уважать и думать, что они будут защищать тебя. У нас такого нету. У нас скорее их боишься, нежели надеешься на их помощь. Ну, пока меня не подводило, не знаю. Были нюансы, помогали. Так, с гаишниками вообще в хороших отношениях. Вы знаете, у меня был личный случай, когда я обратилась, и я им очень благодарна. Они нашли нашу машину буквально за 2 дня, поэтому доверяю. И большое им спасибо. Поэтому бывают случаи, когда действительно милиция приходит на помощь, и куда нам еще обращаться. Поэтому спасибо им большое. Нет. Мне кажется, уровень доверия белорусской милиции, он на отрицательном уровне находится. Но они сформировали негативный опыт за все эти года, за истории там с городовым Минским, задержание, истории с задержанием оппозиции ни за что, эти протесты там молчаливые, которые подавлялись без каких-то видимых причин. Ну, то есть не работает сама система. Мне здаецца, Юры, што это вельмі цікавыя адказы, але вот як бы вы патлумачылі, пра што людзі гаварылі, калі яны казалі «мы давяраем», і пра што яны гаварылі, калі яны казалі «мы не давяраем». Што за гэтым стаіць? Ну, у людзей ёсць разны досвед. Адны сапраўды самі сутыкаліся з міліцэйскім гвалтам, а такіх, дарэчы, вот я памятаю, па апытаннях немало, і это зусім не абавязкова палітыка. СМІ поўныя гісторыямі, як і б'юць, і здзекваюцца ў міліцыі над абсалютна звычайнымі людзьмі па абсалютна звычайных справах. Акрамя таго, я не выключаю, што ёсць пэўныя элементы страху, казаць адкрыта, нават в Менску, што я не давяряю. Хаця ёсць людзі, сапраўды, якія давяраюць. Але, ну, я бы сказаў, што вот в Беларусі было некалькі такіх, як бы, тэставых сітуацый, калі і гэта, як бы, фіксавалася, у тым ліку, скажем, на ўзроўні, так сказаць, і апытання, і сацыяльных сетак. Гэта, конечно, справа пра выбух у метро, пасля якога было вельмі шмат сумневаў у прысудзе, нягледзячы на адкрыты суд. Да. І таксама па справе Коржыча. Я думаю, што ў абодвух выпадках, ну, была як бы вот некая вот такая негатыўная установка, вот якую мы бачылі вось нават в гэтым апытанні, а другое, ну, вот пэўныя моманты, якія звязаныя з самой справай, скажем, з тым жа Коржычам. Ну, человек апрануў на себе сам некую майку и сам повесился. Также у гэтай магілёўскай справе с Потаповичем, ну, яны ж признали, что его были руки закованы. Так было сказано, что он мог як бы застрэліцца и закованы, але ну, навошта ён это зрабіў, навошта спаліў, да, навошта, то есть, ну вот. И причем варто сказать, вот мы брали комментар у былога милициянта, у выканаўцы абавязкаў кіраўніка АГП спадара Козлова, які, дарэчы, такую даў зважаную позицию, то есть он не сказал, нет, это все лухта, это они придумали. Он сказал, ведаеце, бывае у свеце самое рознае и самое, так бы мовіць, люди вар'яцеюць абсолютно по-рознаму. Справа не ў фактах, а як мы ставімся, гатовы мы поверыць ці не? Так, гатовы мы поверыць ці не, але ўсё ж таки я бы сказаў, ну вот, прынамсі следчы камітэт павінен даць тлумачэнне, чаму вот як бы гэтае самазабойства было зроблена менавіта так, чаму была дадзеная гэтая інфармацыя, якая пайшла, гледзячы па ўсім, ад яго самого. Калі ён напісаў, што мяне там пераследуюць, меня пераследуе Волга, навошта гэта было зроблена. І таму у грамадства, я кажу, два фактары. Адзін – это абставіны справы, і другі фактар – это, ну, вот, агульны фонавы, ну, скажем так, не вельмі вялікий давер да следчых органаў як такіх. Наста, я хацеў спытацца вас, мы вас попросили паглядзець, як сацыяльныя сеткі, там, дзе людзі все-таки свабодней выказваюцца, магчыма, чым на вуліцы, перад камерай, перад журналістам, які іх запісвае.
Што яны думаюць пра смерць Патаповіча? Яны яму спачуваюць смерці міліцыянта? Ці для іх это нічога не азначае, ці наадварот зларадства? Пераважна так, у сетках людзі спачувалі Патаповічу, яго сям'і, казалі, што памёр малады міліцыянт, але таксама публічна з засуджэннем, напэўна, выступілі толькі анархісты Мікола Дзядок і таксама на той момант генеральны сакратар народнай грамады Сергей Спарыш, якраз яго допіс выкарыстала агенцтва тэлевізійных навінаў кшталту «Вось паглядзіце на нашу апазіцыю». Яны здзекуюцца, смяюцца са смерці міліцыянта. Спарыш напісаў, і анархісты таксама казалі пра тое, што ім не шкада Патаповіча, таму што ён прадстаўнік, скажем так, ведомства, якое здзекуецца з людзей, прыгадвалі масавыя затрыманні, а пазней, калі ўжо з'явілася інфармацыя пра затрыманні цыганоў, яны казалі, вось паглядзіце, каму вы спачувалі. Але нас, калі сказаць пра бальшыню меркавання, вы можете даць ацэнку? Большасць, натуральна, спачувала, і таксама яшчэ да таго, як з'явілася паведамленне аб смерці Патаповіча, Некста першы напісаў пра тое, што трэба максімальна змабілізавацца і знайсці яго, і знайсці злачынцаў, бо гэта такое надзвычайнае здарэнне. Ну, это больш салідарная грамадская рэакцыя. На пачатку ўсёй гэтай гісторыі выкрадальнікамі міліцыянта былі названы цыганы, якія кампактна пражываюць у Магілёве. Аднак, калі пасля розгаласу ў інтэрнэце, пра які мы ўжо гаварылі, журналісты звярнуліся па афіцыйны каментар, прадстаўнікі і Міністэрства ўнутраных справаў, і следчага камітэта адмаўлялі самы факт затрымання цыганоў у сувязі са справай Патаповіча. В рамках узбудженной справы никого не затрымливали цыганов. Беседовали там с этими людьми, с кожным из них, магчыма, але ж никого никто не затрымливал. И в рамках этого уголовного дела никто не задерживался. Ну что ж, мы ведаем, что было насамрэч, але давайте еще раз послухаем с первых вуснаў. Окружили наш поселок и начали всех подряд хватать. Детей, больных женщин, больных мужчин, всех подряд. Завезли нас, и там еще было уже человек 50. Значит, ребенок 12 лет был. Я почему знаю, что ему 12 лет? Потому что это моего свата сын. Внук, вернее. 12-летнего ребенка в 3 часа ночи притянули в отдел и тягаете. Кого вы тягаете? Ребенка? Моя правнучка при стуке в двери, так напугали, накрывается с одеялом голову. Ну что это? Потом меня повел следователь допрашивать и говорит, вам, не хочу ругаться, ну это нецензурно, вам всем все. Я говорю, а за что? Ну вот, убили сотрудника. Я говорю, так вы поймите, хорошо, даже если бы убил кто-то из нас какой-то отморозок, да, то не вся нация виновата. Если один белорус совершит какое-то преступление, так мы должны всех белорусов ненавидеть. Но совершенно незащищенность, понимаете? И дискриминация нации, это понятно. Явно нам и там в УРВД начальство заявляло, уезжайте отсюда, с Белоруссии. Тогда куда нам уезжать? На тот свет? И же наши самые мирные белорусы показывают какую-то неприязнь непонятную. Хто выбачыцца перад цыганскай грамадой? Вось што ў чацвер заявіў на гэты конт міністр унутраных справаў Беларусі Ігор Шуневіч у інтэрв'ю Еўрапейскаму радыё. Скажите, ласка, вот ситуация с затрыманнями цыган у гэтым мікрараёне Магілёва, вот як вы оцениваете дзеянні так вот своих подначаленных у Магілёве ў гэтым накірунку? Я оцениваю свои действия своих подчиненных в этой части абсолютно обоснованными и отвечающими тем обстоятельствам, в которых проводилось раскрытие данного особо тяжкого преступления. К этому были основания и поводы. И мы отрабатывали отдельную группу исключительно на основании полученных на то время доказательств. Источником этих доказательств было
информация от жертвы. Поэтому каких-то сомнений на тот момент в достоверности этих данных у нас не было. Да, мы и были обязаны проверить все эти версии, в том числе и ту версию, на которой основано было решение о проверке диаспоральной части некоторых наших граждан. Оценку законности наших действий даст прокуратура. Ну, если будут установлены нарушения, готовы все, в том числе и министр, ответить по закону за эти нарушения, если они такие будут установлены. Ну, то есть атрымалася, что хоть и были такие звестки, але вот, ну, люди не виноватые, ни при чем, там, хотя бы там пробачения попросить. Там, у министра нет ни повода, ни оснований просить извинения у цыганов. Ну, Юрий, выступ міністра, по-моему, вельмі цікавы і як і лексікай, як называлась, дыяспаральная частка нашего грамадства, так і цвёрдай пазіцыі. Нават нема вот ніякага такога люфту, што, магчыма, нешта было не так. Што хацеў сказаць Шуневіч, што ён кажа? У чым сэнс яго такога адмаўлення, в прынцыпе, рэчаіснасці? Ну, это, конечно, жахливый выступ, и увогуле это жахливая ситуация, бо я бы нават это не ставил такие, ведаете, шэраг там пераследу оппозиции, пераследу каких-то политичных силаў, а гэта патыхае, ну, абсолютно сярэднявеччам и абсолютно, прямо скажем, этничными чистками и часами нацизму. То есть это прямой пераслед людей по прикмете крови, по прикмете их национальной принадлежности. Тем более, что вот расследования, якія вот и наши коллеги зрабілі, сведчаць про то, что это, на жаль, доўгая практика. Вот цыганы – это насамрэч уже шмат гадоў изгоі в беларускім грамадстве для беларускай міліцыі. Іх регулярна трасуць, іх регулярна дапытваюць, у іх регулярна робяць некалькі разоў людям дактыласкапію. Дзеля чаго? Чаму, за што? У дадзенай сітуацыі як бы ввогуле сітуацыя абсурдна. Ну, человек скончыў самагубствам, а хапаюць, і прычым это вот разглядаюць як бы гэтую этнічную групу як нейкі, я не ведаю, як некую секту. Давайте памяняем этнічную групу. На рынках Беларусі шмат працуе выхадцаў з паўднёвых краінаў. З Азербайджана, часам з Арменіі. Магчыма такое ў адносінах да іх? В принципе, магчыма. В принципе, магчыма. Я думаю, что, ведаеце, тут працуе два механизма. Один механизм – заступиться некому. Кто за цыганов заступится? И другой механизм, скажем правду, в принципе, в грамадстве в целом да их ставление, ну, скажем так, не вельмі добразычлівае, рознае, прынамсі. И в этом сенсе улады, як частка гэтага грамадства, ну, таксама вот так ставится. Умоўно кажучы, я не уяўляю сабе, каб такі пераслед быў адносна, ну, напрыклад, расейцаў, ці палякаў, ці габрэяў. Там есть кому заступиться, а за цыганоў няма. Вот. Таму, але гэта не робіць ситуацию меньш жахлівай, меньш дзікунскай, меньш сярэднявечнай. Антон, вы былі на месцы падзеяў, дзе это адбывалася. Для той часткі цыганскага насельніцтва, якая жыве в Мігілёве, з кім вы гаварылі, для іх это было нешта незвычайнае? Як яны ўспрынялі вот тое, што адбывалася? Як проста штодзённае жыццё, ці это все ж таки было па-за межамі нормы? Ну, гэта быў для людзей жах. То бок мы раніцай наступнага дня пасля затрымання прыехалі ў гэтую Чапаевку, адзін з раёнаў кампактнага пражывання цыганоў, і яны баяліся адчыняць дзверы. Яны адразу пыталіся: хто вы? Чаму вы прыехалі? І аказалася, што абсалютна ўсіх мужчын, і не толькі паўнагадовых, нават дзяцей, забралі. І мы размаўлялі з маці мясцовага барона, ёй 75 год. І яна кажа, што не памятае ў жыцці падобных аблаваў, падобных стаўлення міліцыі, што яе старую таксама кіндалі на падлогу. І яны паўтаралі ўвесь час слова нацызм. Яны параўноўвалі гэта менавіта з часамі оккупации, калі габрэі і цыганы былі пад пераследам у Нямецчыне. А Наста
Наступне питання я хотів би задати вам, але спочатку от нагадаю нашим просто глядачам. У Білорусі паводле апошняга перапісу насельніцтва, якое, правда, было уже даволі давно, амаль 10 гадоў, пражывае трохі больш за 7 тысячаў цыганоў. Это не самая великая, так бы сказать, меншасць, але яна вельмі заўважная, адметная, кампактная, культурна вызначная. Як бы все людзі ў Беларусі, нават калі не сустракаліся асабіста, тым не менш ведаюць, хто такія цыганы, што такое цыганы, ці думаюць, што ведаюць. Як, зноў-такі маё пытанне вам пра сацыяльныя сеткі, як у сацыяльных сетках паставіліся да таго, што здарылася з цыганамі? Першыя паведамленні, якія супальваюць з паведамленнем пра смерць Патапавіча, пра выкладанне і спачуваннямі, сустракаліся ў каментарях пад інфармацыяй у сацыяльных сетках. Вельмі негатыўнае стаўленне да цыганоў, заклікі нават да гвалту, і там частка суполак гэта не мадэравала, і там асобныя адміны нават гэта падтрымлівалі, гэтыя заклікі да гвалту. Пазней, калі з'явіліся там інфармацыя, у тым ліку і на Свабодзе, пра аблавы на цыганоў, з'явілася там іншае меркаванне, што не ўсе адказныя. Натуральна, там і ў першыя моманты былі людзі, якія выступалі супраць ксенафобіі, і якраз ужо амаль спала гэта хваля заклікі да гвалту, калі следчы камітэт абвясціў пра тое, што хутчэй за ўсё гэта быў суіцыд, і тады вельмі шмат у сетках пісалі пра тое, што, напэўна, міліцыя мусіць выбачыцца перад цыганамі, але міліцыя паспрабавала у сераду збавіць вось гэтыя настроі, што трэба выбачацца перад кімсьці, калі яны затрымалі цыганскага барона у тым жа Магілёве па падазрэнні у распаўсюдзе наркотыкаў. Вот эта вот першапачатковая рэакцыя, пра якую вы гаворыце, магчыма, это самае важнае, пра што мы сёння згадалі. Гатовасць пэўнай часткі грамадства дзейнічаць так, як адбывалася в гісторыі падчас генацыду і самых трагічных старонак. Выпадкаў самых розных хапуноў было ў найноўшай гісторыі Беларусі нямала, але вось пасля 19 снежня 2010 года, Юра, прайшло 10 гадоў, і такога масавага хапуна ўжо не паўтаралася. Якое рэха таго, што зараз адбылося ў Беларусі? Якое значэнне это можа быць для палітычных выбараў, якія адбудуцца на працягу бліжэйшага года, у той сітуацыі, в якой знаходзіцца зараз беларускае кіраўніцтва? Ну, ведаеце, в этом сэнсе беларуская ўлада, беларускія сілавыя структуры, яны, што называецца, увесь час на нізкім старце. Сапраўды, такога маштабнага, як в 10-м годзе, больш не было, але вот і падчас гэтага ролику адзін з людзей прыгадаў разгон маўклівых пратэстаў, можна прыгадаць разгон антыдармаедскіх пратэстаў, сакавік 17-го году. Но там был не брутальны все ж таки. Так што як бы хапала. Але мне здаецца, што вот тое, што мы даведаліся пра вот эту сітуацыю з цыганамі, асабліва тое, якая ўвогуле паўсядзённая практыка, у пэўным сэнсе гэта нават больш небяспечна, чым звычайны пераслед палітычнай апазіцыі. Дарэчы, наконт палітычнай апазіцыі, здаецца, вот якраз Антон рабіў рэпартаж з выставы ваеннай тэхнікі, і там была прадстаўлена новая тэхніка для разгону масавых маніфестацыяў. Значит, там такі міліцэйскі робот, які як бы разганяе. Так што і в этом сэнсе рыхтуюцца. Але вот я ізноў жа вяртаюся да таго, што фактычна этнічны пераслед гэта даўно не бачанае ў Беларусі, не бачанае з часоў фактычна другой сусветнай вайны, з натуральнага генацыду. Ну, так, не будзем перабольшваць, не будзем все называць, так сказать, генацыдам, але тое, што вот мы зараз сталі сведкамі пераследу людзей за тое, што за іх кроў. Ну, гэта Руанда, гэта, я не ведаю, Югаславія, і гэта вельмі небяспечна, і гэта можа мець вельмі кепскія наступствы.
Пра такія рэчы трэба гаварыць адразу, як яна адбываецца, гаварыць гучна і не спыняць этую размову, бо ксенафобія, дыскрымінацыя і пераслед па этнічнай прыкмеце – цяжкая хвароба грамадства і злачынства дзяржавы. Беларусь у сваёй трагічнай гісторыі 20-го стагоддзя ведае, чым сканчаюцца такія словы, як это выглядае на практыцы. І калі нехта кажа, што нема падставаў нема крычаць, ён памыляецца. А вось што азначае гэты выраз «нема крычаць», распавядае Вінцук Вячорка. Ёсць беларускі выраз вельмі вобразны, але падманлівы для таго, хто не ў кантэксце. Гэта фразеалягізм «нема крычаць». Што ён азначае? Пісьменнік і журналіст Зміцер Бартосік пайшоў на Менскую вуліцу збіраць версіі. Значит, не кричать, наверное. Ну да, но он может быть безмолвный крик тоже, крик души. Але правільны адказ зусім адваротны, і шлях да яго няпросты. Некаторыя суразмоўцы, зразумеўшы выраз даслоўна, найперш спрабавалі дапасаваць яго да вядомай беларускай рэальнасці. Гэта значыць, усё, што ў цябе накіпела, ляжыць на сэрцы, і ты моўча перажываеш. І не можаш сказаць, што хочаш. І тут самы момант даць мовазнаўчую даведку. Рэч у тым, што ў беларускай мове маем два розныя словы, два розныя прыметнікі – нямы і немы. Нямы – гэта агульнаславянскае слово, той, які не гаворыць. А другі прыметнік – немы. Ён пра нешта дзікае, адчайнае, немы голас, немы крык. У глыбокую даўніну немы мела значэнне страшны, замагільны. Значыць, нямы пазбаўлены голасу, немы пазбаўлены надзеі. Прыслоўе «нема» утворана ад апошняга, крычыць роспачна, безнадзейна. І знайшліся людзі, якія гэта ведаюць. Что такое нема кричать? Громко кричать. Вы чули гэты выраз? Чула. Как сумасшедший, что ли, кричит? Але зусім нечаканы адказ на пытанне, адкуль тое слово. Вы его ведаете давно, так? Первый раз слышу. Вот что значит адчуванне роднай мовы ад продкаў. Я ўсё ж думаю, што спадарыня чула немыя крыкі і раней, такога не прыдумаеш і не адгадаеш, але беларускім звычаем на всякі выпадак вырашыла не шчыраваць перад надта дапытлівым сустрэчным. Ну, тыя, хто чым-то незадаволеныя, перш за ўсё палітычнымі падзеямі, а потым уже і жыццёвымі укладамі. То есть гэта не крычаць моўчкі, правильно? Не. Наш апытальнік Зміцер для сябе падсумоўвае. Такая палітра разнастайных правільных адказаў. Гэта сведчыць пра тое, што беларусам вельмі хочацца нема закрычаць. І калі-небудзь яны, калі-небудзь краіна гэты крык пачуе. Людзі, якія усведамляюць, ведаюць сапраўднае значэнне таямнічага выразу, усведамляюць таксама, што ён характэрна беларускі. І не могуць яго без стратаў перакласці на расейскую. Не просто крик, так? А крик от нейкай бяды? Что? Ну да, сильной бяды. А як это перакласці на русский? Вот ён нема крычыць. Затрудняюсь. Ну, как-то сильно, громко кричит там. Не знаю. Па праўдзе, беларускі выраз «нема крычаць» лепей перакладаць на расейскую адэкватнымі, энергічнымі, таксама фразеалагічнымі выразамі. Напрыклад, кричаць не сваім голасам, істошна араць, реветь белугай, кричаць, реветь, как резаны і гэтак далей. І ўсё адно яны не перададуць усёй гамы пачуццяў немага крыку, роспачна пазасветнага, як на вядомай карціне Мунка. Беларускія синонімы да выразу крычаць немым голасам, крычаць немым духам і нават у адно слова крычаць немаголас. Блізкі сэнс у выразаў ліхім крыкам крычаць, ну ці проста крычма крычаць. І мне хацелася б, каб было у нас усіх менш нагодаў для гэтага немага, гэтага значыць безнадзейнага крыку, а было больш надзеі.
Не быць нямым, каб не крычаць нема. Сыр нанак харпе, манушеса ячпе. Як не называйся чалавекам, заставайся. Гэтак па-цыганску і гэтак павінна быць і па-беларуску. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Юрыем Дракахрустам і з нашымі калегамі ў Менску Настай Пілюгінай і Антонам Трафімовічам сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.